Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў радыё Марыя і таксама ўсіх, хто глядзіць гэты YouTube-канал. Дзякуем вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, каб разам з намі маліцца, слухаць таксама катэхезы, пазнаваць пра Пана Бога, каб больш яго любіць. А менавіта ў гэтым цыкле, калі разважаем пра Эўхарыстыю, каб глыбей перажываць гэтую вялікую таямніцу нашай веры. Запрашаю да супольнай малітвы, папросім Духа Святога, каб ён увайшоў у сэрцы наша, асвяціў наш розум, распаліў нашую волю, каб мы ахвотна прынімалі Божую навуку. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу любові, Духу праўды, навучы нас. Навучы нас слухаць Тваё Слова, навучы нас слухаць глыбіню, навучы нас прынімаць навуку Касцёла, каб паводле яе жыць, каб кожная Эўхарыстыя была своеасаблівым выдарэннем у нашым жыцці, каб мы умелі пазнаць Хрыста, прыняць Яго і любіць усім сваім жыццём. Просім Цябе, Духу Святы, напоўні нас сваёй моцаю. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Дзякую за супольную малітву. Запрашаю на нашу чарговую катэхезу. Перад тым, як перайдзем да гэтай галоўнай тэмы, хацеў бы таксама адказаць на пытанне, якое засталося пасля апошняй катэхезы. І яшчэ раз з гэтай нагоды запрашаю, заахвочваю, можна і трэба задаваць гэтыя пытанні, пазваніць у студыю, напісаць на тыя тэлефоны, которые дае нам магчымасць радыё Марыя, каб мы з імі скантактаваліся, альбо таксама ў каментарыях пасля пад ролікам на YouTube-канале. Пытанне менавіта было такое. Хвала Христу, нядаўна пачула у відэа, што пісанне падчас літургіі слова трэба чытаць роўна, без асаблівага выразу асабістага ўспрыняцця. Ці сапраўды ёсць такая рэкамендацыя? Бо звычайна наадварот, калі даводзіцца, стараюцца людзі чытаць з выражэннем. Вельмі дзякую сардэчна за гэтае пытанне. Пытанне вельмі добрае, важнае. Трэба сказаць, што кожнае чытанне з'яўляецца своеасаблівай інтэрпрэтацыяй тэксту. Кожны чалавек успрынимае гэты тэкст, той лектар, который чытае, успрынимае своеасабліва па-свойму, і кожны перадае гэты тэкст так, як паводле таго, што зразумеў для сябе і што сам перажывае. Мой такі адказ, што мяркую, што немагчыма чытаць без, як мы кажам, успрыяцця, без выражання. Заўсёды нешта маё, людское, асаблівае будзе ў гэтым тэксце. Ёсць рэкамендацыя, каб тэкст біблійны не быў чытаны як своеасаблівы выступ акцёра, который навучыўся з некую ролю і пробуе сваім акцёрскім мастацкімі здольнасцямі перадаць той змест паводле акрэсленай інтэрпрэтацыі. У які-то спосаб гэты тэкст павінен прачытаны быць роўна, але заўсёды з пераданнем таго настрою, который паводле мяне адлюстроўваецца ў гэтым тэксце. Не ў які-то спосаб надзвычайны, такі артыстычны, зашмат, каб там не было таксама маіх эмоцый, але гэтыя некія пачуцці, эмоцыі свае таксама ў гэты тэкст можна і трэба ўлажыць. Такая умеркаванасць. Прачытаць з якім, так мы кажам, з выражэннем, але умеркавана, не зашмат, каб там не было мастацтва вельмі шмат, і тады для мяне можа гэта сапраўды быць важным, але для некаторых гэты мой спосаб чытання, ён можа закрыць той змест. Калі хтосьці умее добра, правільна чытаць, ён умее данесці гэты змест, але змест Святога Пісання, ён сапраўды вельмі глыбокі. Тое, што для лектара з'яўляецца зместам і асаблівай рысаю, которую ён хоча падкрэсліць у часе чытання, можа для іншага быць зусім неважным. І Бог праз гэтага чалавека тады, праз яго спосаб не прамовіць да гэтага чалавека. Мяркую, што
так адказаў на вашае пытанне, за которое яшчэ раз дзякую і сардэчна запрашаю, заахвочваю, калі будзеце мець якія-то пытанні, каб іх задаваць, напісаць і будзем шукаць разам адказаў. Сёння запрашаю да наступнай катэхезы. Знаходзімся ў часе літургіі слова. Гэта другая частка святой імшы. І сёння паразважаем пра адказы спевам. Пасля таго, як мы пачулі чытанне, зазвычай першае чытанне, чи таксама як пачуем другое чытанне, то ведаем добра, што ёсць адказ на тое слово, якое мы пачулі, і гэты адказ здзяйсняецца праз спеў. Пасля біблійных чытанняў літургія прадугледжвае адказы спевам, а менавіта гэта рэспансарыйны псальм пасля першага чытання і акламацыя пасля другога чытання альбо пасля псальму, калі другога чытання няма. Падчас некаторых урачыстасцяў, як мы гэта заўважылі, альбо святаў, перад Евангелем падаецца секвенцыя. Яна спяваецца. Гэта спеў, які складаецца са шматлікіх такіх слупкоў, які апавядае змест гэтага свята. Адказы гэтыя у форме спеву паходзяць ужо з першых вякоў хрысціянства. У хрысціянскай літургіі яны былі ад самага пачатку. На гэта звяртае ўвагу іх такі дыялагічны характар. Гэта значыць, што напераменна спеў здзейсняе кантар, той, который распачынае, вядзе спеў, і народ, который адказвае на тыя заклікі, на тыя прыпевы, можна сказаць, заклікі, которые здзейсняе менавіта гэты кантар. Гэтыя спевы яны былі вельмі важныя падчас усёй гісторыі літургіі, а пасля другога Ватыканскага сабору вельмі моцна былі падкрэслены ў літургіі, каб менавіта гэты адказ быў не толькі таго, хто спявае адной асобы, але менавіта ўсяго народу Божага, які сабіраецца на дадзенай цэлебрацыі. Алелуя, псальм ёсць, потым таксама алелуя, гэта адно з габрэйскіх словаў, якія па сённяшні дзень знаходзяцца ў літургіі. Часта яно паяўляецца ў псальмах Давіда і абазначае папросту «праслаўляйце Пана». Старажытны касцёл вельмі любіў гэтае слова, а ў сярэдневякоўі былі нават такія рытуалы развітання альбо адпаведна потым прывітання з алелуя. У тыя перыяды, калі на пачатку Вялікага посту гэта было развітанне перад серадой папяльцовай, калі апошні раз спявалі алелуя, бо потым праз увесь Вялікі пост не маглі яго спяваць, і таму была спецыяльная такі рытуал развітання з алелуя. А потым, калі пачынаўся час велікодны перыяд, было прывітанне, рытуал прывітання алелуя. Гэта асаблівая радасць, которую падкрэслівалі хрысціяне, таму што маглі зноў спяваць, выспевваць гэтае слово, которое праслаўляе, само сабой праслаўляе Пана. У гэты момант святой імшы літургіі слова падкрэсліваецца вартасць, якую касцёл надае малітве псальмамі. Праз гэта ён наследуе самога Хрыста, который нават на крыжы маліўся словамі псальму. Гэта быў псальм 22. Ён яго не адмовіў да канца, распачаў толькі. І гэта паказвае, што гэтыя псальмы ён вельмі добра ведаў, так як апосталы і біблійныя аўтары, яны вельмі добра ведалі змест гэтых псальмаў, ведалі іх на памяць, імі маліліся, і сапраўды на пачатку гэта была адзіная форма малітвы са старога запавету, малітва псальмамі. Згодна з навукай айцоў касцёла, яны пастаянна гавораць пра Езуса Хрыста. Нягледзячы на тое, што знаходзяцца ў старым запавеце, калі іх чытаем у святле новага запавету, у святле асобы Езуса Хрыста, то можна знайсці той змест, які адлюстроўвае тое, аб чым яны гавораць пра самога Езуса Хрыста. Айцы касцёла кажуць, што псальмы гавораць з Езусам Хрыстом і звяртаюцца да яго. Такі глыбокі змест айцы касцёла даюць нам, каб мы сапраўды знайшлі. Гавораць пра Хрыста, з Хрыстом і звяртаюцца да Хрыста. Гэтыя словы псальму.
Іх багацце явіцца ў шматлікіх чалавечых пачуццях, якія яны выражаюць. Праз іх выяўляецца адносіны з Богам у розных сітуацыях жыцця. Радасці, бяды, крыўды, злосці таксама, пачуцця самоты. Тыя усе сітуацыі жыццёвыя, якія перажывае чалавек, можна знайсці менавіта ў псальмах, і кожны з псальмаў у які-то асаблівы спосаб дапасаваны да той жыццёвай сітуацыі, у якой знаходзіцца чалавек. Гэта такая падсказка, можна сказаць, тое прыгатаванае Слова Божае, якое пазваляе нам зразумець нашу сітуацыю, але таксама зразумець прысутнасць Бога у гэтай канкрэтнай сітуацыі. Ад радасці, праслаўлення да сумавання, злосці і гэтак далей. Кардынал Люсціжэр сказаў так, што псальмы трэба ведаць, любіць і навучыцца іх як другой сваёй бацькаўшчыны, бо інакш не ўвойдзем у глыбіню святога Пісання і не зразумеем усяго Божага Слова. Вельмі важныя і прыгожыя словы. Яны былі напісаныя на працягу гісторыі Старога Запавету, але, так як казаў, у Новым Запавеце, дзякуючы Езусу Хрысту, яны прынімаюць новае значэнне і адкрываецца глыбокі змест, который паказвае самога Езуса Хрыста. 150 псальмаў, якія ўваходзяць у склад нашага псалтыра, з'яўляюцца натхнёнай формай малітвы народу Ізраіля. Таксама малітвай былі Езуса Хрыста, малітвай апосталаў, малітваю касцёла, і будзе гэтак да паўнаты часу. Мы гэтымі псальмамі молімся. Гэта асаблівая форма малітвы. І таму сёння ў гэтай катэхезе хацеў бы звярнуць нашу ўвагу на тое, у які спосаб мы, калі ідзем на літургію, перажываем літургію слова, чи мы чуем, чи мы слухаем гэтую малітву, чи мы чуем змест гэтай малітвы. На гэта асабліва звярніце ўвагу, калі чарговы раз пойдзеце на святую імшу, што было ў псальме, які змест псальму сёння касцёл нам падае, і ці я знайшоў там Езуса Хрыста, ці я знайшоў сябе, сваю сітуацыю, і ці мог аднесці змест гэтага псальму да Слова Божага, якое было прачытана ў першым чытанні, але таксама потым да зместу таго Евангеля, которое будзе пасля Божага слова і пасля Алелюя. Гэта своеасаблівы змест усяго святога Пісання. Найлепшыя духоўныя уводзіны не толькі да Старога Запавету, але таксама і да Новага. Псальмы — гэта мазаіка з розных камянёў. Іх фрагменты можна спаткаць на кожнай старонцы Бібліі. Калі маем Біблію, і там яна распісана так глыбей з каментарыямі, паказвае цытаты, то вельмі часта зразумеем, што калі чытаем Новы Запавет, чи Езуса Хрыста Евангеля, чи потым святога апостала Паўла, іншыя, заўсёды гэтыя пасланні, яны складаюцца таксама з цытатаў. Найчасцей гэта цытаты менавіта з псальмаў, которые знаходзяцца ў Старым Запавеце. Псальмы, і кожнае слова псальму мае аднясенне да гэтых розных фрагментаў. Хрыстус і апосталы, якія ведалі на памяць гэтыя псальмы, пастаянна іх разважалі і цыціравалі. Хто вучыцца малітвы псальмамі, разважае біблійныя тэксты, той у свой час можа сказаць так: «Цяпер разумею менавіта гэтую падрабязнасць, гэтае аднясенне, якое падчас першага чытання зусім дзесьці не зразумеў, можа, не ўбачыў. А калі я зразумеў, што гэта цытат псальму і прачытаў увесь псальм, то тады зразумеў, чаму аўтар у Новым Запавеце ужывае гэты цытат, да якой сітуацыі адносіцца. Яны пазваляюць глыбей увайсці ў змест таго слова, якое чытаем, і ў якім менавіта аўтары цыціруюць гэтыя псальмы. З захапленнем кожны, хто чытае псальмы, хто імі моліцца, чуе голас Бога. Голас Бога, які прамаўляе, бо псальмы пастаянна нас уводзяць у свет Божага слова, размовы, дыялогу з Богам, душы з Богам, але потым таксама адказу, які Бог кіруе да нашай душы і да нашых сэрцаў. Трэба звярнуць увагу на тое, што яны дазваляюць нам заспяваць
Гэта значыць праславіць, не толькі прачытаць, але менавіта заспяваць. Гэта значыць душой сваёй увайсці ў глыбіню таго зместу і той логікі, якую Бог укладае менавіта ў гэтыя псальмы. Нішто не заменіць разважання псальмаў у паўнаце яго зместу. Кароткага ці доўгага, бо розныя яны бываюць, так як ён быў створаны, які натхніў Пан Бог, на якім ёсць Дух Святы, гэта натхнёныя тэксты. Каб мог менавіта праз гэтую паэзію перадаць тую інтэнцыю, той настрой, тую форму малітву. Літургія, калі мы адказваем спевам, а менавіта псальмам, заахвочвае нас. Не толькі падчас літургіі услухацца, разам праспяваць гэты псальм, увайсці ў яго змест, але потым, калі мы таксама ў сваю штодзённасць часамі пытаемся, не ведаю, як маліцца, якімі словамі маліцца, калі маю розны настрой, маліся псальмамі. Гэта нелёгкая школа, але яна сапраўды паказвае глыбіню Божага слова, пазнаваць гэтыя псальмы і ў адпаведнай сітуацыі дайсці да таго зместу, который адпавядае дадзенай жыццёвай сітуацыі. Наступным адказам з'яўляецца радаснае аллелуя. Падчас радаснага спявання аллелуя неабходна ўстаць. Гэта праслаўленне Пана Бога, і яно паказвае радасць усяго цела, што мы сапраўды не толькі радуемся душой, але ўсім сваім целам, таму устаем. Гэта асаблівы выраз радасці, той эмоцыі, которая не пазваляе нам сядзець на месцы, бо хочацца устаць, усклікнуць і сапраўды аж падскочыць з радасці. Яго гучанне прыгадывае больш такое дзіцячае ляпятанне, чым упарадкаваныя словы. Вядзе нас праз гэта да своеасаблівага перажывання радасці. Сапраўдную радасць вельмі цяжка выразіць нейкімі словамі. І тут сапраўды літургія паказвае нам у гэтым простым слове глыбокі змест, менавіта такога дзіцячага ўспрыяцця нечага радаснага, радаснай навіны, нейкага падарунку. Перад таямніцай вялікага дня чалавеку не хапае слоў, каб мог ён выразіць сваю радасць. І таму, як дзіцятка, хоча ўстаць, кляскаць у далоні і ляпятаць гэтае аллелуя, выражаючы сваю радасць, якую нясе змест гэтага слова. Асабліва прыгожа гучыць гэтае аллелуя у грыгарыянскім харале, который склады аллелуя як хвалі радасці у несканчоным захапленні, як вецер уверх і ўніз, як хвалі узносяцца, паказваючы менавіта такое калыханне, настрой нашай душы поўнай радасці. Калі падчас літургіі спяваем аллелуя, то павінна яно ў нас будзіць тугу. Тугу менавіта па тым вялікадні, які ў нябёсах. Тугу у тым да таго гораду, як чытаем у апакаліпсе, на вуліцах якога спяваюць пастаянна аллелуя. Гэта аднясенне таго, што з'яўляецца прадсмакам неба. Тут на зямлі мы ўваходзім у тую радасць, которой паўната здзейсніцца менавіта там у Богу у небе разам з усімі святымі. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу ў 61 пункце гавораць так. Пасля першага чытання ідзе рэспансарыйны псальм, які з'яўляецца інтэгральнай часткаю літургіі слова і мае вялікае літургічнае і пастырскае значэнне, паколькі спрыяе разважанню, медытацыі над Божым словам. Звярніце ўвагу, спяваем псальм для таго, каб глыбей разважыць тое, што мы пачулі у першым чытанні. Рэспансарыйны псальм адпавядае асобным чытанням і звычайна бярэцца з лекцыянарыя. Пра гэта мы ўжо казалі, кніга, якая змяшчае менавіта чытанні, лекцыі, і там таксама змешчаны гэтыя псальмы. Пажадана, каб рэспансарыйны псальм спяваўся. Ці каб спявалася прынамсі тое, што адносіцца да адказу народа. Добра ведаем, што гэты псальм складаецца так, што на пачатку ёсць адзін куплет ці адзін сказ, который
паўтараецца, а потым ідзе змест гэтага псальму, і пасля гэтых чатырох сказаў чы чатырох зваротак зноў ён паўтараецца. Розная бывае ягоная структура. Пажадана, каб ён спяваўся, альбо каб спявалася прынамсі той рэфрэн псальму, который пададзены. Псальміст альбо кантар, так называецца чалавек, который выконвае, спявае псальм, выконвае верш псальма на амбоне альбо ў годным адпаведным месцы, а ўся супольнасць, седзячы, слухае псальм і звычайна прынимае удзел, паўтараючы рэфрэн. Калі толькі псальм не выконваецца спрошчаным спосабам, гэта значыць без рэфрэну. Ёсць таксама розныя формы, як можна выканаць гэты псальм. Але для таго, каб народ мог лягчэй выконваць рэфрэн псальму для розных літургічных перыядаў, у розных станах святаў, выбраныя пэўныя тэксты рэфрэнаў, маем свядомы, што таксама мелодыя мяняецца, которая падкрэслівае асаблівы характар дадзенага перыяду літургічнага, чы таксама урачыстасці. Калі спяваецца псальм, можна выкарыстоўваць замест тэкстаў адпаведных чытанню тыя псальмы, которые часамі падаюцца, можна ўзяць такі альбо іншы. Калі псальм не можа спявацца, ён прамаўляецца, але прамаўляецца такім чынам, каб як найбольш спрыяць разважанню і медытацыі над Словам Божым. Іншымі словамі, яго трэба спакойна, медытацыйна прачытаць. Не хуценька, але менавіта спакойна, каб сапраўды важным элементам з'яўляецца цішыня, каб гэтую цішыню знайсці, падкрэсліць. І можа так быць, што можа не быць гэтага рэфрэну, а будзе чытацца сам змест, але пасля кожнага куплету трэба зрабіць прыпынак, каб была хвіліна цішыні, каб чалавек падумаў, памедытаваў, што ён пачуў, у які спосаб тое, што ён пачуў у псальме, адносіцца да таго чытання, якое было прачытана раней. Замест псальма, вызначанага ў лекцыянарыі, можна спяваць таксама рэспансарыйны градуал з рымскага і градуала, альбо рэспансарыйны ці алелюйны псальм са звычайнага градуала, як напісана ў гэтых кнігах. Гэта такі змест літургічных прадпісанняў, которые таксама можна ведаць. Калі правядзем такое павярхоўнае даследаванне імшальнага лекцыянарыя, палістаем і паглядзім, якія там псальмы, то вынікае, што не ўсе са 150 псальмаў з псалтыра, которые маем, увайшлі ў змест літургіі. Не ўсе псальмы спяваюцца. Не ўзятыя яны на ўвагу і не чытаюцца, не спяваюцца падчас літургічнага году. Напрыклад, псальм 58, 83 чы 109. Чаму? Таму што гэтыя псальмы, калі хто зацікаўлены, можа паглядзець змест гэтага псальму, яны перадаюць асаблівы характар, настрой, асабліва ў аднесенні да нейкіх пакутаў, ворагаў сваіх. І той змест, который там пададзены без адпаведнага каментарыя, вельмі цяжка было прыняць у часе літургіі і зразумець, да чаго яго можна аднесці. Гэта такая своеасаблівасць, цікавостка, которую можна дзесьці там знайсці. Таксама, апроч псальмаў, можна даведацца, што да літургіі уведзеныя спевы, кантыкі ад слова спяваць. Са старога запавету іх 17 ёсць, і з новага запавету 2 кантыкі, которые таксама, гэтыя спевы, тэксты святога пісання, которые таксама спяваюцца. Яны не псальмы, але яны спяваюцца ў рамах той літургіі слова адказу спевам. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу у пункце 62 і 64 яшчэ такія прадпісанні нам кажуць. Пасля чытання, якое ідзе непасрэдна перад Евангеллем, спяваецца алелюя альбо іншы вызначаны ў рубрыках спеў у адпаведнасці з літургічным перыядам. На гэта таксама звярнуў увагу. Гэта найчасцей адзін сказ. Але вельмі часта ён настолькі моцны, такі сінтэтычны, змястоўны, ён паказвае увесь змест літургіі слова. Тое, што мы чуем літургіі слова, чы за хвіліну пачуем у Евангелі, сабрана ў гэтым адным сказе. І вельмі важна, каб яго пачуць, каб яго прыняць, зразумець і ўжо настроіцца на прыняцце слоў Езуса Хрыста.
Такая акламацыя, гэта называецца, утварае абрадчы асаблівае дзеянне. У ёй супольнасць вернікаў прымае і вітае пана, за который за хвіліну прыйдзе ў сваім слове у Евангеллі і будзе прамаўляць. І ў спеве вызнае таксама сваю веру. Спеў «Аллелуя» — гэта вызнанне веры ў тое, што мы праслаўляем пана, который за хвіліну жывы праўдзівы стане сярод нас і праз святара, дыякана, біскупа будзе прамаўляць сваё слова. Вядзе спеў акламацыі хор, ці таксама кантар, а ўсе спяваюць стоячы, а калі дазваляюць абставіны, гэты спеў можна некалькі разоў «Аллелуя» паўтарыць. Верш гэты спявае ўжо хор, ці таксама кантар. «Аллелуя» спяваецца ва ўсе перыяды, апрача Вялікага посту, вершы бяруцца альбо з лекцыянарыя, альбо з градуала. У час Вялікага посту замест «Аллелуя» спяваецца верш перад Евангелем, пададзены ў лекцыянарый. Можна спяваць таксама іншы псальм, ці той кантык, як падаецца ў іншых літургічных прадпісаннях. Калі перад Евангелем толькі адно чытанне, нема другога чытання, у перыяд, калі ўжываецца «Аллелуя», можна браць альбо псальм «Аллелуйны», гэта значыць, што прыпевам, рэфрэнам з'яўляецца «Аллелуя». Не будзе іншага зместу, пан пастыр добры, не буду мець нястачы, напрыклад, але будзе «Аллелуя, аллелуя, аллелуя». Тады мы такі псальм спяваем, але сядзім, але калі пачынаецца акламацыя, тады ўжо ўстаем на тое сапраўднае «Аллелуя». І яшчэ адно прадпісанне: у перыяд, калі не ўжываецца «Аллелуя», можна браць альбо псальм і верш перад Евангелем, альбо толькі сам псальм. Апошняя ўвага: «Аллелуя» альбо верш перад Евангелем, калі яны не спяваюцца, можна іх прапусціць. Гэта такія цікавосткі літургічных прадпісанняў, которые можна часамі спаткаць у літургіі, і калі яны сапраўды, зверніце увагу, не спяваюцца, то тады літургія прадпісанні кажуць, што можна іх проста прапусціць. Пасля псальму усе устаюць і пачынаецца чытацца Евангелія ўжо як бы только без спяванага «Аллелуя». Гэта столькі зместу, который сёння хацеў бы вам перадаць, который хацеў бы падзяліцца, яшчэ раз асабліва звярнуць увагу на гэтыя нашыя адказы спевам, которые мы здзяйсняем падчас таго літургіі слова, калі мы пачулі Божае слово ў першым чытанні, ці таксама ў другім, і калі хочам, каб гэтае слово паглыбілася ў нас, засталося, каб мы пачулі, улучыліся ў гэты спеў. Гэта не справа хору, кантару, который выйшаў спяваць, гэта справа кожнага з нас. Каб не быць абыякавым, каб сапраўды добра зразумець гэты рэфрэн, который спявае, але потым паслухаць тое, што з'яўляецца зместам. На заканчэнне хацеў бы разам з вами памаліцца словамі псальму, першы лепшы, который дзесьці знайшоў у лекцыянары, который ёсць тут у гэтай ужо новай студыі, у якую пераехала Радыё Марыя, і з которой усім вам прывітанні шлём. Паслухайце, калі ласка, псальм 15. «Той, хто паступае беззаганна і здзяйсняе справядлівасць, і гаворыць праўду ў сэрцы сваім, хто языком сваім не абмаўляе, хто не чыніць бліжняму свайму зла, не ўваходзіць паклёп на свайго суседа, хто з пагардаю глядзіць на злога, але хваліць тых, хто баіцца пана, хто срэбра сваё не дае на ліхвярства і не прымае подкупу супраць нявіннага, хто так чыніць, не пахіснецца ніколі». Дзякую вам за ўвагу, няхай добры Бог усім нам благаслаўляе, і каб мы з большай увагаю, з любоўю слухалі псальмаў, імі маліліся і праслаўлялі Пана Бога. Дзякую за ўвагу, хвала Христу. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.